Адны дома у Светлагорску відавочцы заўважылі двух дзяцей на падаконніку побач з адкрытай фортачкай і паведамілі пра гэта выратавальнікам. Інцыдэнт адбыўся раніцай 13 кастрычніка. Да месца аператыўна выехалі супрацоўнікі МНС, а дыспетчар працягнула высвятляць абставіны. Праз дзве хвіліны выратавальнікі прыбылі на месца выкліку і ўбачылі двух малалетніх дзяцей на падаконніку аконнага праёму на 5 паверсе. Неадкладна пачалі ўстаноўку аўталесвіцы. Адзін з выратавальнікаў, паднявшыся на 5 паверх, здолеў прымусіць дзяцей адысці ад акна. Супрацоўнік пераканаў старэйшае дзіця адкрыць яму дзверы. Высветлілася, што ў кватэры без нагляду дарослых знаходзіцца дзяўчынка 2016 года нараджэння і хлопчык 2014 года нараджэння. Па папярэдняй інфармацыі, маці паехала па асабістых справах і закрыла дзяцей адных у кватэры. Выратавальнікі сумесна з супрацоўнікамі раённага аддзела ўнутраных справ неадкладна паведамілі пра здарэнне маці і дзяцей і чакалі яе прыходу. Акалічнасці справы былі разгледжаны на пасяджэнні рабочай групы па каардынацыі дзейнасці назіральных камісій. Раённы аддзел адукацыі вядзе разгляд па гэтым факце. МНС настойліва просіць бацькоў не пакідаць дзяцей без нагляду.